Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Прэм'ер-міністр Беларусі Андрэй Кабякоў сёння наведаў Талачынскі і Аршанскі раёны. Кіраўнік урада азнаёміўся з работай некалькіх прадпрыемстваў. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» стала пераможцай адразу ў дзвюх намінацыях творчага конкурсу. Журналісты, рэдактары, выдаўцы і паліграфісты сёння адзначаюць дзень друку. 7 мая прафесійнае свята ў работнікаў радыё, тэлебачання і сувязі. Прэм'ер-міністр Беларусі Андрэй Кабякоў сёння наведаў Талачынскі і Аршанскі раёны. Кіраўнік урада азнаёміўся з работай некалькіх прадпрыемстваў Аршанскага інструментальнага завода і льнокамбіната. Акцэнтаваў увагу на асваенні вытворчасці новых відаў прадукцыі, у тым ліку экскаватарнай тэхнікі, у адкрытым акцыянерным таварыстве «Амкадор КС» у Коханаве. Наш корэспандэнт Віктор Праліч пабываў у прамысловым туры. Знаёмства з вытворчым патэнцыялам Віцебшчыны прэм'ер-міністр краіны Андрэй Кабякоў пачаў з Коханаўскага экскаватарнага завода. Прадпрыемства займаецца зборкай і выпускам касілак і экскаватараў. Капітал прадпрыемства 50 на 50 з кітайскімі партнёрамі. У хуткім часе завод паставіць на поток выпуск самай запатрабаванай машыны «Амкадор Синомаш». Зборка экспериментальных узораў ужо прайшла. Проходит испытания, и в дальнейшем планируется проводить локализацию на территории Республики Беларусь. И уже данные машины, они массой 22-25 тонн, соответственно, объем ковша 1 и 1,2 куба. Это более машины, предназначенные для дорожного строительства, для строительства объектов. Азнаёміўся кіраўнік урада і са станам спраў на Аршанскім льнокамбінаце. Зараз тут завяршаецца другі этап мадэрнізацыі. Аднаўленне вытворчасці дазволіла не толькі палепшыць якасць выпускаемай прадукцыі, але і пашырыць гарызонты збыту. В прошлом году мы открыли представительство в Сербии. Свое торговое, это будет направлено на развитие как оптовой, так и розничной продажи. То есть мы создаем сеть розничных магазинов и реализуем продукцию. То есть традиционно славянские народности понимают толк в льне. Этот продукт востребован, мы видим интерес к продукции, поэтому направление это будем развивать тоже дополнительно. У цяперашні час завяршаюцца будаўніча-монтажныя работы на другой фабрыцы, дзе пастаўка і монтаж абсталявання на суму каля 35 мільёнаў долараў. Гэта дазволіць аднавіць магутнасці і забяспечыць іх аптымальную загрузку. Адзінае, што, як кажуць, псуе справу, якасць самой ільнотрасты. Гэта адзначыў кіраўнік урада. Вырашана, што да 2018 года будзе створана вертыкальна інтэграваная структура ў льняной галіне краіны. Вопросы качества льна. Конечно, более глубокие вопросы качества лежат в непосредственном производстве сырья, в соблюдении всех необходимых технологических переходов, в своевременном их соблюдении, еще при выращивании льна. Ну и немаловажным является отношение между производителем сырья и переработчиком этого сырья. Решение этих вопросов заключается в создании вертикально интегрированных структур, которые будут заинтересованы в конечном продукте, в работе на конечный результат. Стварэнне холдынгу дазволіць адысці ад лішніх працэдур, працуючы ў 4 асноўных накірунках: вырошчванне, перапрацоўка, вытворчасць і рэалізацыя гатовай прадукцыі. У бліжэйшы час гэта пытанне будзе разгледжана на пасяджэнні прэзідыума Савета міністраў, якое плануецца правесці ў Оршы. Віктор Праліч і Олег Чарняк, навіны Орша. Прыём ветэранаў Вялікай Адчыннай вайны ладзіўся сёння ў Віцебскім гарадскім выканаўчым камітэце. Па традыцыі напярэдадні свята перамогі на сустрэчу запрасілі ўдзельнікаў вайны, працаўнікаў тылу, малалетніх вязняў фашызму і актывістаў ветэранскага руху. Афіцыйны прыём праходзіў у цёплай нефармальнай абстаноўцы. Сярод запрошаных і былыя старшыні Віцебскага гарвыканкама, якія ў розны час кіравалі горадам. Удзельнікі сустрэчы дзяліліся сваімі ўспамінамі, гаварылі пра дзень сённяшні і выказвалі свае пажаданні на будучае. Са словамі шчырай удзячнасці і віншаваннямі да віноўнікаў свята звярнуўся старшыня Віцебскага гарвыканкама Віктор Николайкін. Ён запэўніў, што подзвігам нашых гераічных дзядоў і прадзедаў будуць ганарыцца будучыя пакаленні. Благодаря тому подвигу, который совершили вы и ваши соратники по оружию, ваши боевые друзья, и вот эти 72 года мирное небо стоит над нашей родной страной, над нашей Беларусью. Благодаря тому, что вы сделали. С 15 лет я пошел служить.
Десантные войска, любимые. 32 года отслужил календарных. Вот. И потом, значит, вот в Венгрии пришлось воевать. Самое приятное впечатление – это то, что не забывает молодежь вот этот светлый день. Всегда заботятся о ветеранах. Мне очень приятно осознавать, что и моя внучка 2 года назад, еще обучаясь в 7 классе, написала научную работу, была участницей международной конференции. Тема была «Судьба моей семьи в годы войны». И она получила диплом 2-й степени. Сустрэча ў віцебскім гарвыканкаме не абмежавалася толькі афіцыйным прыёмам. Яе ўдзельнікі працягнулі бяседу ўжо за святочным сталом. Дарэчы, не ўсе з запрошаных маглі сабрацца разам, каб адзначыць сваё самае дарагое свята – Дзень перамогі. У Віцебску зараз пражывае 268 удзельнікаў вайны. Многія з іх па стане свайго здароўя не бываюць у публічных месцах. Журналісты, рэдактары, выдаўцы і паліграфісты сёння адзначаюць дзень друку. 7 мая прафесійнае свята ў работнікаў радыё, тэлебачання і сувязі. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў напярэдадні сустрэўся з прадстаўнікамі сродкаў масавай інфармацыі рэгіёну. Лепшыя атрымалі віншаванні і ўзнагароды, а тэлерадыёкампанія «Віцебск» стала пераможцам адразу ў 2 намінацыях творчага конкурсу. Лепшым творчым праектам прызнана праграма «Віцебскі веснік». Яна атрымала прэмію Францыска Скарыны, а лепшай тэлепраграмай Віцебскай вобласці і лаўрэатам прэміі «Віцязь» прызнаны тэлеканал «Беларусь-4 Віцебск». Юлія Устінова побывала на цырымоніі. Сродкі масавай інфармацыі – вялікая сіла. Журналісты знаходзяцца на перадавой, і СМІ нясуць адказнасць за забеспячэнне стабільнасці ў грамадстве. Такое меркаванне выказаў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў на сустрэчы з прадстаўнікамі рэгіянальных і рэспубліканскіх СМІ, прысвечанай Дню друку, Дню работников радио, телебачения и связи. Вы ведете диалог между государством и обществом. Информируете, просвещаете, воспитываете, оперативно освещаете происходящее в регионе, в республике события. Информационное пространство динамично меняется. Но качественная, профессиональная журналистика остается востребованной всегда, как и мастерство, культура печатного слова. Дарэчы, ранак кіраўніка вобласці пачынаецца з прагляду рэгіянальных навін. У 7 гадзін выходзіць «Віцебскі веснік» на тэлеканале «Віцебск». Утро начинается, не поверите, но с просмотра новостей по нашему телевидению витебскому. Я для себя взял за правило. В 7:15 закончились новости, я уезжаю на работу. Но каждое утро я начинаю с новостей. 10 минут 15 в кабинете, буквально до начала рабочего времени, до 8 часов. Прессу переверну, посмотрю. В первую очередь скажу, что только наши газеты витебские, а потом уже смотрю республиканские. За праграму «Віцебскі веснік» у намінацыі «Лепшы творчы праект» калектыў тэлерадыёкампаніі «Віцебск» адзначаны прэміяй імя Францыска Скарыны. Яшчэ адна ўзнагарода калектыву – прэмія «Віцязь» у номинации «Лепшая телепрограмма». Сразу 2 награды в канун профессионального праздника. Для нас это, конечно, большой подарок. И я думаю, что это подарок для всего коллектива, потому что телевидение – это такая, удивительная вещь, когда зрители видят в кадре одного только человека, но на самом деле, чтобы программа вышла в эфир, работают десятки специалистов, профессионалов. Это и звукорежиссеры, режиссеры, монтажеры, техники. Огромное количество человек. Конечно, это общая наша награда. У номинации «Лепший друкаваны СМИ» сёлета адзначаны коллектив редакции витебских городских газет «Витьбичи» и «Вечерний Витебск». Чувствуешь пульс жизни именно нашего города, нашего общества. И, конечно, готовить материалы актуальные. А что касается награды, я очень благодарна своему коллективу, потому что редактор, каким бы он умным не был, сколько бы пядей во лбу не было, он, конечно же, не вытянет газету. Поэтому коллектив мобильный, коллектив грамотный, профессиональный. За инициативную и творчую працу, неординарный подход до раскрытия тем, авторскую позицию журналисты и фотокорреспонденты адзначаны асабіста. У номинации «Лепшы молодой журналист региональных СМИ» корреспондент редакции городской газеты «Новополоцк сегодня» Ганна Ободова. В городской газете «Новополоцк сегодня» я работаю 2 года. И за это время я поняла, что правильно выбрала профессию. Прежде всего, мне нравится рассказывать о людях, о их судьбах, о том, как они преодолевают
какие-то трудности, как справляется с бедой и как в любой ситуации остается человеком. На телевидении один в поле не воин, поэтому, конечно же, будучи даже корреспондентом и написав очень хороший текст к сюжету, если не будет профессиональной съемки, профессионального монтажа, ничего не получится. Поэтому, безусловно, это награда всего коллектива. У Віцебскай вобласці зарэгістраваны 127 сродкаў масавай інфармацыі розных форм уласнасці. У тым ліку 78 друкаваных, 49 электронных. Гэта тыя, хто фарміруе імідж рэгіёну. Мы працуем у свята і ў будні. Менавіта дзякуючы аператыўнасці журналістаў, жыхары вобласці заўсёды ў курсе падзей. І ў прафесійнае свята супрацоўнікі СМІ прымаюць віншаванні і зноў за работу. Юлія Устінова, Олег Чарняк, Сергей Котаў. Навіны Віцебск. 1 студзеня 1956 года айчынны глядач убачыў першую карцінку на блакітным экране. Праз некалькі гадоў пачала сваю працу і Віцебская студыя тэлебачання. Пра гісторыю і сучаснасць альма-матэр прыдзвінскага вяшчання ў наступным матэрыяле. Менавіта тут, у 60-е, пачыналася гісторыя віцебскага тэлебачання. У той час на студыі працавалі ўсяго 10 спецыялістаў, сёння іх 112. І калі кожнага спытаць пра абавязкі, мы атрымаем мноства непадобных і цікавых адказаў. Рэжысёры, аператары, карэспандэнты, вядучая. Праца кожнага складаная і карпатлівая. З моманту першага эфіру Віцебскай студыі тэлебачання прайшло ўжо амаль 60. За гэты час з невялікай арганізацыі энтузіястаў будынак на камуністычны ператварыўся ў лідара інфармацыйнай прасторы в области. Это аппаратная является центром нашей телерадиокомпании «Витебск». Отсюда идет вещание двух телевизионных каналов. Телеканал «Беларусь-4», телеканал «Витебск» и радио «Витебск». В связи с переходом на цифровое вещание улучшилось качество изображения. Вы можете наблюдать прямые включения со стадионов и концертных площадок Витебска. Чтобы порадовать наших телезрителей, мы планируем перейти на широкоформатное вещание, чтобы просмотр наших передач стал более приятным и запоминающимся. За кулісамі тэлекухні праца брыгады навін ад рэдактараў да адказных за выпуск шэф-кухараў. Сёння на карце вобласці не засталося месца, дзе б не пабывалі карэспандэнты тэлерадыёкампаніі. Тысячы сюжэтаў, рэпартажаў, гісторый. Пасля плённай планёркі спецыяліст па сельскай гаспадарцы Інна Кірыенкава на шляху да чарговай сенсацыі. Наша задача раней за ўсіх даведацца, чым здзівяць фермеры. Срочно нужно выехать на поля, машина уже ждет. Идет посевная. Вчера объехали буквально всю западную половину области. Поставы, Миоры, Шарковщина глубокая. Сами понимаете, поля потоплены в этом году. Ситуация очень сложная. Без специальной обуви просто не обойтись. Скласці кампанію журналісту на здымках гатовы вадзіцель і тэлеаператар. У 10 студыйных майстроў карцінкі прафесія рэдкая і няпростая. Чалавек з камерай, вочы і душа любога сюжэта. Бачыць і заўважаць больш, чым астатнія, яго абавязак. В экстремальных условиях приходится работать и с нашими специальными службами, и с пожарниками, с МЧС, с милицией, с ОМОНовцами, и в рейды ездить. Интересно тем, что ты приходишь каждый день на работу и даже не знаешь, где ты будешь сегодня. Вся суть работы, чтобы найти то, что люди другие не видят, подсмотреть, так сказать. За 60 гадоў наша тэлестудыя зрабіла велізарны крок у развіцці. Новае абсталяванне, прасторныя здымачныя павільёны, сучаснае асвятленне. У 2014-м пачаў вяшчанне тэлеканал «Витебск». І за 2 гады для шматлікіх жыхароў вобласці ён паспеў стаць самым цікавым і любімым. Навіны рэгіёну, «Витебскі вестник», «Время арт», «Закон і парадак», «Спадчына». У кожнага праекта свая аўдыторыя і свае сюрпрызы. 12 мая ў эфір выйдзе 500-й выпуск перадачы «Вячэрні Віцебск». З нагоды юбілею наш тэлеканал абвяшчае конкурс. Той, хто апублікуе ў інтэрнэце самае цікавае і арыгінальнае віншаванне, атрымае 500 рублёў. Сёння патэнцыяльная аўдыторыя тэлеканала «Віцебск» перавышае 400 тысяч гледачоў. Убачыць любімыя перадачы яны могуць не толькі на экранах тэлевізараў, а і ў інтэрнэце.
Сегодня аудитория наших каналов не ограничивается зрителями только Витебской области. Благодаря онлайн-трансляции, которая есть на нашем сайте, нас можно смотреть на территории всей Беларуси, что, кстати, очень многие успешно делают, судя по статистике. Вот. А также все наши проекты, которые мы делаем, доступны на канале в YouTube, и более 500 тысяч просмотров за последнее время. Мне кажется, это очень неплохой показатель. И интерес проявляют уже здесь не только белорусы, но и за границей. Нас смотрят и в Америке, нас смотрят в Израиле, смотрят в России. То есть аудитория на самом деле намного шире. Міжнародныя прэміі, прызнанне і любоў гледачоў. За час свайго існавання тэлерадыёкампанія «Витебск» набралася вопыту і гатова задаваць тэмп калегам па цэху. Усё ж 57 па эфірных мерках узрост сур'ёзны, альбо, як скажуць тэлевізіёншчыкі, салідны хранаметраж. Артур Смоляков, Кирилл Кайсберг. Навіны Витебск. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў. Вецер пераменных накірункаў 3,8 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 3,8, днём 15-20 цяпла. У Витебску ноччу плюс 4, плюс 6, днём плюс 16-18.